Кейстут з Альгердам пачалі дзейнічаць заадно задоўга да таго, як зладзілі дзяржаўны пераварот. Абое кіравалі буйнымі удзельнымі княствамі, вялі уласную замежную палітыку на карысць гаспадарству, але самае галоўнае, што давяралі адзін аднаму, узгаднялі свае дзеянні і часта дзейнічалі супольна. Альгерд валодаў крэўскім княствам у Літве і віцебскім у Русі. Кейстут меў у валоданні гарадзенскае, троцкае княствы і Падляшша. Агулам княжанне Альгерда Віцебску ацэньваецца як вельмі важны перыяд у гісторыі горада. У прыватнасці, дзякуючы Альгерду, Віцебск займеў мураваныя умацаванні. Седзячы там, у Віцебску, Альгерд браў удзел у замежнай палітыцы, умешваўся ў новгародска-пскоўскія справы, пільнаваў паўночна-ўсходнюю Русь, канфрантаваў з маскоўскім княствам, пільнаваў ліцвінскі плацдарм у паўночнай Смаленшчыне. У 1341 годзе абвастрыўся памежны канфлікт паміж Псковам і інфлянскімі немцамі. Пскавічы звярнуліся па дапамогу да Альгерда, увага, не да вялікага князя літоўскага. Такое здаралася і раней, калі Пскоў непасрэдна звяртаўся па дапамогу не да вялікага князя Гедыміна, а да гарадзенскага ваяводы Давыда. Летапісец Вялікага Новгарада ацаніў гэта як чарговую здраду і Вялікаму Новгараду, і маскоўскаму князю, адначасова вялікаму князю Владзімірскаму. А пскоўскі летапіс, наадварот, паведамляе, што па Альгердаву дапамогу паслалі толькі тады, калі Вялікі Новгарад адмовіўся дапамагчы. Альгерд і Кейстут выступілі, яўнут зноў адсутнічае, у паход разам з ліцвінскай і віцебскай дружынай. Да генеральнай бітвы справа не дашла, ліцвіны ад яе ўхіліліся, а в адной з сутычак загінуў князь Любка, сын полацкага князя воіна. Пскавічы ўвогуле асцерагаліся Літвы. Калі Альгерд загадаў сваім воям вярнуцца ў Пскоў, то пскоўская дружына пайшла следам, як запісаў летапісец, блюдучы дама, жоны і дзеці сваіх ад Літвы. Увогуле пскавічы былі расчараваныя дзеяннямі саюзнікаў, бо ліцвінска-полацка-віцебская дружына добра патаптала палі і сенажаці, калі вярталася. Аднак пскавічы угаворвалі Альгерда застацца іх князем і ўрэшце пагадзіліся прыняць сваім князем ягонага сына. Якраз апісанне гэтага эпізода даволі дэталёвае, нібыта сведчыць пра язычніцкае веравызнанне Альгерда, але маюцца іншыя крыніцы, якія сведчаць пра ягонае праваслаўнае хрышчэнне дзеля шлюбу з віцебскай княжной. З апісання пскоўскага паходу 1342 году вынікае, што Альгерд і Кейстут уступілі ў саюз задоўга да дзяржаўнага пераварота 1345 года, магчыма, ўжо ад часу смерці бацькі. Альгерд адмовіўся ад пскоўскага пасаду, бо, напэўна, меў свае планы ў Літве, узгодненыя з братам Кейстутам. Ён хоць быў удзельным князем, але вёў актыўную палітыку ў інтарэсах усёй краіны і меў немалы аўтарытэт за яе межамі. Напрыклад, пскавічы былі згодныя прыняць князем нават не самога Альгерда, а ягонага сына Андрэя. Праўда, Андрэй праз некаторы час, калі пачалася эпідэмія, паехаў Пскова. Як запісаў летапісец, князь Андрэй Альгердавіч апусці Псков і паеха к адцу свайму. У 1342 ці 1343 годзе Альгерд і Кейстут правялі чарговы сумесны паход, на гэты раз у інфлянты. Ліцвінскае войска 3 аддзеламі ўвайшло ў варожую краіну і 3 дні пустошыла розныя ваколіцы, забіраючы ў палон жанчын і дзяцей. Ордэнскі храніст пры апісанні гэтай падзеі ўжо на першым месцы называе Кейстута. Кейстут са сваім братам Альгердам. І адначасова паведамляе, што непасрэдна войска вёў нейкі дасведчаны баярын, і тут ужо відная заканамернасць. На ўсходзе галоўны Альгерд, на захадзе на першым месцы Кейстут. Напэўна, гэты паход быў звязаны з буйным эстонскім паўстаннем супраць немцаў і датчанаў. Якраз у гэты час Данія збіралася перадаваць Эстонію тэўтонскаму ордэну, на востраве Саарэма ўжо стаяў крыжацкі гарнізон з войтам. І гэтае паўстанне эстонцаў у 1343-1345 годах было адным з буйнейшых у гісторыі крыжацкай заваёвы Прыбалтыкі. Яно ахапіла не толькі мацерыковую частку рэвельскую акругу, Рэвель гэта Талін, але і востраў Эзель, Саарэма. Альгерд
і кейс тут, удзельныя князі, умяшаліся ў буйную міжнародную падзею, а вялікі князь яўну зноў непрысутны.